Ну што, коцікі, сёння хайпуем? У гэтай перадачы пагаворым з вамі пра чалавека, які стварыў у Маскве першы тэатр, напісаў першы маскоўскі буквар, пачаў стварэнне першай акадэміі ў Маскве і выхоўваў дзяцей Алексея Михайловича, таго самага цара, што спаліў палову Беларусі падчас крывавага потопу. Тимох, ты што з дуба рухнуў? Мякі наб'яўся. Эх, здуўся наш вядоўца. Нясіце новага! Ну, а што рабіць, калі адзін з самых адукаваных і амбітных беларусаў 17 стагоддзя выбраў сабе такую долю – заняцца перавыхаваннем маскоўскага цара і ўсёй Масковіі. Ну, бачна, што нічога ў яго не выйшла. Ну, выйшла, не выйшла, выйшла, але не зусім тое, што планаваў наш герой. Сёння пагаворым пра манаха Сімеона Полацкага. Нарадзіўся Самуіл Гаўрылавіч Пятроўскі-Сітняновіч, а гэта ёсць поўнае імя нашага героя, у Полацку ў 1629 годзе у праваслаўнай сям'і. Вучыцца бацькі аддалі яго ў брацкую школу пры праваслаўным богаяўленскім манастыры. У брацкай праваслаўнай школе Самуіла навучылі чытаць і пісаць. Хлопчык аказаўся дужа здатны да навук, таму па сканчэнню школкі яго накіравалі вучыцца ў галоўны тагачасны праваслаўны цэнтр у Кіеў, Кіева-Магілянскую акадэмію. А па сканчэнню гэтай акадэміі ў 1653 годзе яго адправілі вучыцца далей, у сталіцу, у Віленскую езуіцкую акадэмію. Дык, а езуіты ж каталікі? Ну, каталікі. Ну і як там мог вучыцца праваслаўна? А, гэта, ды звычайная справа. Езуіты на той момант давалі найлепшую адукацыю ў рэгіёне, таму шмат хто з амбітных праваслаўных хлапцоў ехаў вучыцца якраз да іх. Часам пераходзілі ў каталіцызм, ненадоўга, часам выкарыстоўвалі іншыя варыянты. Была, канешне, рызыка, што езуіты цалкам перацягнуць цябе ў сваю веру, але рызыка вартая была добрай адукацыі. Дык чаго ён папёрся ў Вільню? Ёсць жа Полацкі, акадэмія там. Ну, невядома. Ну, напэўна, хацелася маладзёну пагуляць па віленскіх сталічных барах, на казюкасе патусіць, у шнякуцісе гульнуць. О, шнякуціс. Добрыя ўспаміны. Сімеон адвучыўся добра, але ў веры сваёй перад езуітамі не саступіў. І больш за тое, калі вярнуўся ў Полацк, то пастрыгся ў манахі і сышоў у свой родны богаяўленскі манастыр. У манастыр? А колькі гадоў яму было? Ну, 27. Я не разумею такіх людзей. Сімеон Полацкі вялікую ласку меў да навукі і мастацтва. Пазней ён узгадваў, што хацеў служыць Богу і вывучаць літаратуру, а жонка і дзеці яму б заміналі гэта рабіць. Ибо не будет мощно с книгами сидеть, удалит от них жена, удалят и дети. Мудрасць. Пакуль Сімеон Полацкі вучыўся, у Рэчы Паспалітай ішла страшная вайна, якая пазней атрымала назву «Крывавы потоп». Спачатку узбунтаваліся казакі ва ўкраіне, а ў 1654 годзе на землі ВКЛ уварваліся маскоўскія войскі. Як заўсёды, па прычыне нібыта таго, што трэба было тэрмінова ратаваць праваслаўных у Вялікім княстве. Белорусцы, возрадуйтесь! Сейчас мы вас освободим от коров, от гусей, от овец и от совести. Лікуйце! Сябры, калі вы не хочаце, каб да нас яшчэ раз прыходзілі чужынцы нас вызваляць, то вывучайце беларускую гісторыю. Падпісвайцеся на канал Белсат History, ставце падабайкі і каментуйце. У 1656 годзе маскоўскі цар Алексей Михайлович прыехаў на агледзіны ў захоплены Полацк. І вось тут здарылася падзея, якая памяняла ўсё жыццё Сімеона. Праваслаўныя манахі выйшлі вітаць Алексея Михайловича як вызваліцеля. Яны сустрэлі яго перад горадам і выставілі наперад здольнага манаха Сімеона з вучнямі. Сімеон выйшаў і забамбіў даўжэзны верш царкоўна-славянскай мовай, дзе ўсхваляў рускага цара як вызваліцеля і супергероя.
Веселися, о царю пресветлый с востока, росом свечачий светом от боского ока. Ой, жалізаблюд. Фу, слінаю всього обмазав. Ну, пастараўся чалавек, трэба прызнаць. Але як быў уражаны Алексей Михайлович, яму раней такіх вершаў яшчэ ніхто не чытаў. Яму агулам вершы не дужа чыталі, бо праваслаўная царква ў Масковіі гэтыя светскія штучкі не ўхваляла. Ну, карацей, не было ў Масковіі нармальнай паэзіі. А тут цэлы панігерык, ды яшчэ і вельмі зграбны. Царь-батюшка, посмотри, какие словеса и глаголы дивные! Как соловей щебечет, как мед сладчайший у него на языке. Давай величать их братьями меньшими, батюшко! Ці быў шчыры ў той момант Сімеон? Хутчэй за ўсё так. Праваслаўныя беларусы і украінцы на працягу некалькіх стагоддзяў жылі ў палоне ружовага туману уяўленняў пра тое, што аднойчы можа прыйсці рускі цар і вызваліць іх ад каталіцкага прыгнёту, а заадно зрабіць іх жыццё лепшым. Сімеон быў адным з такіх. А яшчэ ў пазнейшых тэкстах полацкі манах прызнаваўся, што ён адчуваў у сабе вялікі талент, які ў правінцыйным ужо на той момант Полацку не было дзе прымяніць. А тут вось раптам цэлы цар прыехаў. Видите меня, как я муж отраден, возрастом велик и умом изряден. Ума излишком, аж негде девати. Купи, кто хочет, а я рад продать. Нейкія паводзіны з нізкай сацыяльнай адказнасцю. Ну, гэта быў крыху жартаўлівы верш, але ў прынцыпе сутнасць справы ён перадаваў. Гэты выступ вылез Сімеону бокам. Жыхары ВКЛ з кожным годам вайны ўсё больш і больш упэўніваліся, што Масква нясе з сабой толькі смерць і прыгнёт. Супраць маскоўцаў паўсталі урэшце і ўкраінскія казакі, і беларускія месцічы. Пасля некалькіх балючых паразаў ад войскаў Рэчы Паспалітай у 1660 годзе маскавіты вымушаныя былі сысці з Беларусі. Марфушка, отступаем! Вещи-то собирай! Прялку, выбивалку, стиралку тоже не забудь, и шкатулку музыкальную. Марфушка-то все от сатаны, но в доме пригодится. Валим, давай побыстрей! Выглядае, што пасля гэтага у Полацку на такога таленавітага, але такога прарускага манаха пачалі глядзець хто з зайздрасцю, а хто з нянавісцю. Бач ты, пісаў вершы па-беларуску ды па-польску, пра патрыятызм там нешта, а тут раптам царкоўна-славянскай заспяваў, ды яшчэ для цара-акупанта. Карацей, стала няўтульна і моташна полацкаму у ягоным родным Полацку. А дзесьці там, у Маскве, сядзіць магутны цар, які цэніць яго, хваліць яго І маніць яго. і маніць яго. Карацей, у 1664 годзе Сімеон паехаў па рэлігійных справах у Златаглавую і не вярнуўся. Цар прапанаваў таленавітаму манаху такі райдар, ад якога ён ужо не змог адмовіцца і застаўся ў Маскве. Цікава, які там райдар у монахаў? Ну, які? Джакузі ў келью і тэлевізор. Што, правда? Да, жартую я. Ну, джакузі толькі. О. Адна з першых спраў, якая была даручана Сімеону, выкладанне лацінскай мовы супрацоўнікам тайнага прыказу. Ну, гэта з сучаснай мовай кажучы, шпіёны і дыпламаты Масковіі. Яны мусілі ехаць у Еўропу, займацца сваімі дыпламатычна-шпіёнскімі справамі, а мовы лацінскай не ведалі. І вось адзін з нешматлікіх людзей у Масковіі, які ведаў лацінскую мову і мог яе выкладаць, быў якраз Сімеон. Зачем мне этот язык бесовской какой-то латинский? Ну, чтобы инструкцию к стиралке прочитать. А инструкцию надо знать к стиралке, чтобы не в проруби стирать-то. Омния, мекум, порто. О как. Але гэта было так, разміначка.
Найбольш разгарнуўся Сімеон на педагагічным фронте. Уражаны талентам полацкага манаха, Алексей Михайлович даручыў яму самае важнае, што было ў цара, пасля шапкі Манамаха, сваіх дзяцей. Полацкі стаў настаўнікам Алексея, Фёдора, Іоанна і Сафіі. Манах вучыў іх еўрапейскім мовам, распавядаў пра розныя навукі, напісаў спецыяльна некалькі кніг менавіта для гэтых дзяцей, дзе падкрэсліваў важнасць адукацыі і самаразвіцця. Тут варта падкрэсліць, што ўсё гэта моцна выбівалася з тагачаснай маскоўскай практыкі. Бабушка, что-то ты надумала-то? Женщина должна в тереме сидеть. Пряжа сама не спрядется. А в домострое что написано? Книги-то в облуд возводят, во искушение. А ты должна работать. А не ерундой заниматься. У 1676 годзе маскоўскім царом стаў навучэнец Сімеона Фёдор, і вынікі гэтага навучання адразу праявіліся. Цар Фёдор правёў шэраг абсалютна новых рэформаў у Масковіі. Ён правёў першую каналізацыю ў Маскве, правёў першы перапіс насельніцтва. Ён забараніў адрубаць рукі за крадзяжы і агулам крыху гуманізаваў пакаранні ў Расіі. Карацей, правёў такія рэформы, якіх у гэтай краіне яшчэ не было. Фёдор жаніўся на смаленскай шляхцянцы Агаф'і Грушэўскай. Пры ёй, пры маскоўскім двары з'явілася мода на захад. Баяры пачалі падстрыгаць бароды, насіць нямецкі ці нават польскі строй. Агаф'я не сядзела ў тереме, як гэта загадваў дамастрой, а прысутнічала на розных паседжаннях разам з мужам і нават не насіла хусткі. У 1682 годзе Сімеон Полацкі падаў цару праект славяна-грэцка-лацінскай акадэміі. І той з задавальненнем яе ўхваліў. Гэта быў пачатак фармавання ў Масковіі вышэйшай адукацыі. Карацей, гады ў рады мог у Масковіі нармальны гаспадар з'явіцца. У Расіі нармальны гаспадар? Быць такога не можа. Мы гэтага ўжо не даведаемся, бо ў гісторыі на Расію на той момант, відаць, былі іншыя планы. Ясна. Зноў нешта пайшло не так. Можна сказаць, што ўсё пайшло не так. У тым жа 1682 годзе Фёдор III памёр, і ў Масковіі пачалася палітычная чахарда, якая скончылася прыходам да ўлады Петра I. Марфушка, что там делаешь? Джинсы-то подошли тебе? А? Молодец. А завтра на OCDC пойдем? Я уже билеты купил. Говорят, хорошие скоморохи. Заводящие такие. Вообще оттянемся с тобою. Подумай. Внемли словесам моим. Пятра, сына Алексея Михайловича ад другой жонкі, Сімеон Полацкі таксама навучаў. Нават спецыяльна для яго напісаў і надрукаваў буквар. Але навучыць усяму маладога цара ён не паспеў. Тое, што ў Еўропе ёсць шмат добрых і карысных рэчаў, Сімеон распавёў Пятру. А вось тое, што да гэтых рэчаў дапасуецца яшчэ маральнасць і законы справядлівасці, на жаль, распавесці ўжо не здолеў. Але ладна з тым Пятром. Самае важнае, што Сімеон Полацкі прынёс у Масковію процьму еўрапейскіх навінак. Той жа буквар быў надрукаваны ў створанай Полацкім друкарні, другой у Масковіі. Сімеон заснаваў у Маскве першы тэатр, сабраў першую тэатральную трупу. Актыўна удзельнічаў у царкоўнай рэформе, той, што прывяла да з'яўлення стараабрадцаў. Але асаблівай любоўю полацкага манаха былі вершы. Ён пісаў вельмі прыгожыя, пышныя, барочныя вершы, дыдактычныя і натхнёныя па змесце. Вельмі незвычайныя па форме, дарэчы. Вось паглядзіце, у выглядзе зорак, у выглядзе сэрца. У пэўным сэнсе Полацкі з'яўляецца пачынальнікам расійскай прафесійнай паэзіі. Я шыю скруціў, пакуль усё прачытаў. Ага. Хто так піша? Во-во. Напрыклад, лічыцца, што Полацкі напісаў першы верш пра Маскву. Цар пабудаваў пад горадам вялізны шыкоўны палац для сябе ў Каломенску.
І вось на ўлазіны Сімён Полацкі выдаў вялікі прыгожы барочны верш пра неверагоднае упрыгожванне гэтага палаца. Множество цветов живо написанных и острым хитро длатом изваянных. Удивляйтеся, всяк ум понуждает, правый бо цветник бытися являет. Ах, собака! Ох, пробрал! Ох, до слез! Ой, до поползновения соплей! Разобрала тут как, о, красота-то какая! Ох, небесная! Сумная іронія сітуацыі заключаецца ў тым, што ўсе гэтыя прыгажосці, пра якія апавядае Сімеон у вершы, нябачаныя да гэтага часу ў Масковіі, створаныя былі беларускімі майстрамі, якіх прыгналі ў палон пасля шматлікіх захопніцкіх войнаў. Сімеон Полацкі пражыў у Масковіі больш за 15 гадоў і зрабіў за гэты час неймаверна шмат. Кнігі, вершы, тэатр, друкарні, акадэміі, дзесяткі таленавітых вучняў. Заходзячы з ягоных вершаў, мы можам упэўнена казаць, што Сімеон шчыра хацеў, каб варварская дзяржава, якая была галоўным абаронцам ягонай веры, сталася больш еўрапейскай, больш нармальнай. У жніўні 1680 года ён паміраў, хутчэй за ўсё задаволены ад таго, як шмат паспеў зрабіць на гэтым шляху. Царствие ему небесное, конечно, Божий бы человек, хороший, образованный, но какой-то зело басурманский, не русским духом от него смердело, латиной какой-то или чем, не пойму. Марфушка, а я вот эту бороду решил отращивать. Посоветуй, пожалуйста, до пупка, аль ниже отращивать. Але, прыхільнікі кансерватараў былі моцна задаволеныя смерцю Сімеона Полацкага. Некаторыя ягоныя творы былі забароненыя, а спадчыну ягоную паспрабавалі як мага хутчэй забыць. Зрэшты, нават ужо борады пачалі адрошчваць, але тут прыйшоў Пётр I, які павёў Расію сваім шляхам, у еўрапейскім касцюме, але з азіяцкай жорсткасцю. Такая вось гісторыя. Высноваў з яе можна зрабіць шмат, прычым самых розных, як вы самі разумееце. Але ж і мутны быў манах. Чаго ён папёрся ў гэтую Масковію? І дома ж работы хапае. Ну, можна і такую, але я звярну ўвагу на іншае. Сімеон Полацкі быў не адзін такі рамантык-русафіл. Пасля далучэння правабярэжнай Украіны і Кіева да Расіі вельмі шмат праваслаўных украінскіх і беларускіх манахаў паехалі ў Масковію і заняліся палітыкай з надзеяй перарабіць азіяцкае княства ў нармальную праваслаўную імперыю. Яны прынеслі з сабой шмат вельмі важных еўрапейскіх практык, і менавіта гэта моцна паўплывала на пераўтварэнне Масковіі ў імперыю ў 18 стагоддзі. Толькі вось атрымалася не зусім тое, што хацелі бачыць заходнія праваслаўныя. Перад смерцю Полацкі раздаў свае немалыя багацці манастырам, у асноўным беларускім і украінскім. Ён памятаў пра сваю радзіму, для яе працаваў усё жыццё, але, падаецца, памыліўся з доўгатэрміновым укладаннем свайго інтэлектуальнага актыву.